медыа пішуць пра тое, што ў Венесуэле сапраўды вялізныя эканамічныя праблемы, ужо трохзначная можа быць інфляцыя до конца года, балівар вельмі хутка свае пазіцыі губляе, і ўся гэтая сітуацыя з эканомікай і з напружанасцю ў карыбскім басейне. Ці сапраўды можна паставіцца да інфармацыі часопіса «Атлантик» пра тое, што Маруда гатовы самастойна сысці ў адстаўку? Як вы разглядаеце ў гэтым кантэксце праўдападобнасць такога сцэнару? Ну, што тычыцца канкрэтна вось гэтай заявы, якая была апублікавана ў «Атлантик», я б да яе ўсё ж такі ставіўся крыху асцярожна, бо цяпер той час, калі ідзе вось такая шалёная гра на нервах, што аднаго боку, што другога, і тут могуць укідвацца разнастайныя фейкі з рознай мэтай зноўку, у тым ліку з мэтай паўплываць можа і на бліжэйшае атачэнне Мадура, што, маўляў, глядзіце, вось там ёсць усё ж такі такія думкі, што можа пайсці на папятны і можа сысці ад канфлікту процістаяння з Амерыкай, і не толькі з Амерыкай, але і з венесуэльскім народам, і даць магчымасць развівацца ўжо дэмакратычным працэсам і даць венесуэльцам магчымасць абраць прэзідэнта, скажем так, дэмакратычным шляхам. Так што наконт таго, што Мадура гатовы пайсці на вось гэтую, я б казаў, звыш здзелку, не, я б усё ж такі гэтаму не зусім верыў. Зноўку, ведаючы пазіцыі Мадура, ведаючы, што губляе не толькі Мадура, але і ўсё ягонае атачэнне у выпадку змены улады ў Венесуэле. Вось зноўку можна казаць, што гэта ўзнагарода $50 мільёнаў, так прызначаная за Мадура, яна, скажем так, не выглядае вельмі сур'ёзна на фоне тых магчымасцяў, якія маюць чальцы вось гэтага атачэння Мадура у Венесуэле. Для іх гэта не тая лічба, дзеля якой, скажем так, можна паспрабаваць ахвяраваць вось той сітуацыі, якая цяпер адбываецца. Евген, але ў самой Венесуэле людзі зарабляюць вельмі мала. Ёсць сведчанні пра тое, што ўсяго 60 цэнтаў на месяц, і у рабочых такія зарплаты, такія заробкі. Ці у вялізнай краіне не знойдзецца хтосьці на чорным рынку? Парафраз знакамітага закону Лавуазье. Падчас да яго яшчэ і Ламаносава падпісваюць. Калі штосьці недзе ўбудзе, значыць, недзе штосьці прыбудзе. Вось дзеля таго, каб у атачэння Мадура былі такія грошы, каб яно магло не зважаць на прапанову $50 мільёнаў амерыканскіх даляраў, значыць, хтосьці ў Венесуэле мусіць жыць у вельмі кепскіх умовах. І зноўку на гэта таксама ёсць разлік, я думаю, у тых, хто плануе такі звярганне рэжыму Мадура, што гэтае звярганне пройдзе, калі яно зноўку адбудзецца, паспяхова і хутка. На ваш погляд, дапамога Расіі, ці можна сабе ўявіць, што Крэмль паставіць арэшнік Венесуэле, Мадура пачне пагражаць Злучаным Штатам ядравым ударам? Калі не, то навошта гэтыя ўсе пужалкі і размовы ў Дзярждуме і ў МЗС Расіі? Зноўку, гэта ўсё гульня нерваў, гэта папярэджанне Злучаным Штатам, што можа ўсё ж такі паводзьце сабе асцярожней. Гэта у тым ліку разлік на аўдыторыю ў Венесуэле і, скажем так, таго ж бліжэйшага атачэння да Мадура. Бо тут гучыць такое, што паглядзіце, вось у нас ёсць рэсурс, у нас ёсць саюзнікі, у нас ёсць тыя, якія гатовы за нас упісацца. Зноўку успрымаецца гэта, канечне, абсалютна, скажем так, несур'ёзна ўсе гэтыя заявы, як, уласна кажучы, заявы там прадстаўнікоў Расіі, расійскай Дзярждумы і гэтак далей. Бо тут дастаткова зірнуць на самую нядаўнюю гісторыю і пракансультавацца ў той жа Арменіі, у таго ж Ірана, наколькі эфектыўна і наколькі карысна звяртацца да Расіі па дапамогу ў такой сітуацыі. Наколькі зноўку памятаем 12-дзённую вайну ў Іране, да Расіі таксама былі звароты нешчасных іранцаў, дапамажыце, б'юць. І што зрабіла Расія? Вось, уласна кажучы, і адказ, наколькі эфектыўна будзе рэальная дапамога
Россия, Венесуэля. Але А прынамсі так ёсць факты вось, таго, што расійскі самалёт Іл ужо прызямліўся ў Каракасе і прывёз нейкую вайсковую дапамогу. ага, прычым не ўпершыню, так, гэты борт прызямляецца, ён да гэтага прылетаў, калі я не памыляюся, у Каракас у жніўні гэтага году. Вось, правда, там усё было ціха, ніякіх там гэтых гіпотэзаў, што ён прывёз, не было. Зноўку вось я сустракаў у публікацыях такія меркаванні, што ён прывёз там найноўшыя сродкі, у тым ліку супрацьпаветранай абароны ў Венесуэлу, там гучалі і панцыр, і бук, падаецца, М2Е гучаў. Ну, зноўку тут простыя характарыстыкі гэтага летаку Іл-76. У яго падымальнасць грузаў 46 тоннаў, калі я не памыляюся. Ну, 46-50 тоннаў. А адно шасі для бука важыць 36 тоннаў. Вось падумайце, колькі за адзін, ну добра, за два рэйса можна прывезці гэтых вундервафен у Венесуэлу. Это ж не тое, што жменькамі зачарпнуў і перадаў вось і ракеты, і радыёлакацыйныя станцыі, камандныя цэнтры, пускавыя ўсталёўкі, ўсё гэта вось у Венесуэле шчаўчком пальцаў. Не, зноўку гэта дзеля таго, каб нагнаць як мага больш туману, каб мага больш было нерваў у тых, хто у тым ліку прымае рашэнне, ну і зноўку сярод тых грамадстваў, якія будуць датычнымі гэтай самай сітуацыі, калі дойдзе там да гарачага канфлікту. І такім чынам тут зноўку, калі паглядзець на выкарыстанне гэтых летакоў, Іл-76, тую кампанію, якая выкарыстоўвае гэтыя летакі, канечне, яна мае ліцэнзію у тым ліку на перавозку ядравых матэрыялаў. І тут фантазія можа запрацаваць. Но зноўку ядравыя матэрыялы з кішэні не здабудзеш там, і снежок не злепіш і не кінеш у бок Злучаных Штатаў Амерыкі. Тут патрэбна вельмі сур'ёзная інфраструктура, персанал і гэтак далей. Адным рэйсам летаку, нават двумя, гэта не зробіш. Так што тут хутчэй ідуць нейкія, ну, такія дэманстрацыі. Больш дэманстрацыі, арыентаваныя на шырокую публіку. І вось гэта, дарэчы, можа быць сур'ёзнай зброяй, якая рэальна можа дапамагчы венесуэльскаму рэжыму. Бо мы бачым, што меркаваннем грамадскім можна лёгка маніпуляваць, можна лёгка перакруціць там забойцаў, агрэсараў у ахвяраў і выклікаць масавыя маніфестацыі ў падтрымку гэтых самых забойцаў і агрэсараў. Гэта можа быць, я маю на ўвазе, што гэтая вся кампанія амерыканская можа вакол Мадуры венесуэльскі народ нейкім чынам скаардынаваць. Я так разумею, у гэтым сэнсе вы маеце? Тут вельмі цяжка адказаць на гэтае пытанне, якая рэальна падтрымка ў Мадуру ў Венесуэле. Ну, калі паглядзець, канешне, тыя публікацыі, якія цяпер даступныя, гэта, ну, максімум 80% тыя, хто супраць. Падкрэсліваю, хто супраць, не за Мадуру. Вось. Но я думаю, ўсё ж такі гэта лічба можа быць і вышэй, судзячы па тых падзеях, якія адбываліся у Венесуэле за апошнія гады. Там практычна процістаянне ідзе ўжо там не першы год паміж грамадствам і ўладай. І тут, канечне, мала сэнсу разлічваць на масавую падтрымку Мадуры з боку венесуэльскага народу, але можна падтрымліваць, можна разлічваць на падтрымку з боку узброеных фармаванняў, у тым ліку парамілітарных. Ось зараз жа Мадура мабілізаваў 4 мільёны, падаецца, нават 4,5 мільёны венесуэльцаў такога сталага ўзросту у народную міліцыю дзеля абароны краіны ад агрэсіі. Ну так, мы бачылі гэтыя карцінкі, так, вельмі нагадвае тое, што ў Беларусі там набіраюць у гэтую тэрытарыяльную абарону. Канешне, як вайсковая сіла гэта ніякая, но затое, калі паказаць карцінку, як яны там гінуць пад ракетамі і бомбамі амерыканцаў, тут жа можна выклікаць пачуцці з боку іншых лацінаамерыканцаў. А чаму няма ніякіх пачуццяў з боку Лукашэнкі? Ну, прынамсі, нейкай уцямнай рэакцыі па гэтым падзеям, спадар Еўген, ці ён прымярае на сябе нейкія падобныя сцэнары, на ваш погляд, ці проста, ну, маўчыць да пэўнага моманту? Ну, я думаю, такія сцэнары ён прымірае да сябе пастаянна.
Вось, і не толькі такія. Я думаю, фантазія ў яго ў гэты бок добра мусіць працаваць. А чаму ён маўчыць цяпер? Ну, уласна кажучы, а які сэнс выказвацца? Ён, дарэчы, выказваўся, калі ў іх была апошняя сустрэча, гэта год таму, у Казані, падаецца, яны сустракаліся, На саммите БРИКС. у Расіі. Так. І тады, ну, там была выказана падтрымка, што ты малойца, ну, у стылі Лукашэнкі, так, вось такое паўхамскае стаўленне да любога суразмоўцы. Вось там цябе не нахілілі, гэтак далей. Вось, ну, паўтараць гэта цяпер сэнсу мала, зноўку упісвацца цяпер за Мадуру. Гэта, дарэчы, заўважце, і Пуцін-то не асабліва за яго упісваецца. Бо там ёсць страшная постаць Трампа за ўсімі гэтымі падзеямі, які дэманструе, ну, проста сваю такую рэальную ненавісць да Мадуры, клянецца яго знішчыць, і вось, улічваючы тыя інтарэсы таго ж Пуціна, накіраваныя на асобу Трампа, там спроба яго неяк умасліць, спроба яго пераканаць у тым, што ён мае рацыю, гэта ўсё неяк не пішацца з тым, каб спрабаваць яго раздражняць і заступацца за чалавека, якога Трамп называе тэрарыстам і наркатрафікантам. Так што тут лепш пастаяць у бачку і помаўчаць. Я абсалютна разумею гэтых двух чалавек, Пуціна і Лукашэнку, што яны не лезуць асабліва са сваімі заявамі, пакідаючы магчымасць выказвацца там зноўку разнастайным людзям 3, 4, 5 эшелонаў пра тое, як вось арэшнік там прыцягнем, вось літаральна ўплаў, ці, скажам, ядравую зброю там размясцім, вось з'явіліся пару дзён таму паведамленні, што там увогуле увесь паўночны флот Расіі разам накіраваўся да ўзбярэжжа Венесуэлы, і амерыканцы ўжо ў паніцы разбегаюцца. Ну, Вось конечно. гэта так на заднім пляне можна казаць, но не ў лоб, каб, не дай бог, Трамп не пачуў.